Першамай – гэта сімвал згуртаванасці грамадства, міру, радасці, вяснова абнаўлення. Свята, якое сімвалізуе пераемнасць пакаленню і заклікана спрыяць працоўнаму выхаванню моладзі. У Гомелі галоўныя падзеі ў гэты дзень па добрай традыцыі разгортваюцца на летняй эстрадзе цэнтральнага парка. 1 мая тут асабліва ўрачыста, прыгожа і весела. Канцэртная праграма, арганізаваная абласным аб'яднаннем прафсаюзаў. Сонечнае надвор'е, усмешкі гараджан ствараюць сапраўды святочную атмасферу. Эта площадка стала уже востребованной, можно сказать, такой место встречи. Сюда приходят и ветераны профсоюзного движения, и трудовые коллективы с семьями, проявляя такую, знаете, всеобщую солидарность, где можно увидеться, душевно пообщаться. Ну и мне, конечно, хотелось бы пожелать в этот майский день, чтобы каждая семья, она была здоровая, была благополучная, счастливая. Ну, а профсоюзы всегда выступали за мирный труд, чтобы у нас был мирный труд под мирным небом. С праздником, дорогие гомельчане и гости нашего города! Канцэртную праграму на сцэне летняй эстрады ладзілі як прафесійныя гомельскія артысты, так і творчыя калектывы прадпрыемстваў, устаноў і арганізацый горада. У тым ліку пераможцы абласнога тура рэспубліканскага конкурсу «Новыя імёны 2018». А яшчэ тут разгарнуўся маштабны флэшмоб з удзелам моладзі і шматлікія іншыя цікавыя творчыя выступленні. У святкавання Дня працы Гомельскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў таксама арганізавала дабрачынную акцыю «Моладзь дзецям». Удзел у ёй прынялі выхаванцы ў Лукаўскай дапаможнай школы-інтэрната. Ім былі падораны квіткі-бранзалеты, якія даюць магчымасць сваім уладальнікам на працягу дня неабмежаваную колькасць разоў катацца на атракцыёнах Гомельскага парка. Парк, да, очень красиво, много аттракционов, очень красиво, много людей сегодня пришло. Мы успели на колесе обозрения покататься, потом на машинках. Праздник хороший, настроение веселое, просто классное. У цэлым у Гомельскім парку былі прадугледжаны шматлікія віктарыны, конкурсы і творчыя пляцоўкі. Цікавы занятак па душы тут змог знайсці кожны наведвальнік. Усё для таго, каб дзеці і дарослыя весела і з карысцю адзначылі сапраўды народнае свята 1 мая. Настроение замечательное, потому что праздник 1 мая у меня ассоциируется с миром, весной и счастьем, семейным и во всем мире. Очень повезло с погодой, в парке куча народа. Действительно, стал просто обычный семейный праздник, выходной день, который можно провести в парке, на аттракционах с детьми. Праздник труда, он отмечается во многих странах мира. Он ассоциируется с весной, с радостью, с какими-то новыми делами, новыми свершениями. Вот, очень хороший праздник для детей и всей семьи. Мы поехали со Жлобина на День труда. Красивый парк, тут много людей, аттракционы. Нам все нравится, хотим повеселиться от души. 1 мая застаецца святам, якое аб'ядноўвае пакаленні, дораць вясновы настрой і ўпэўненасць у тым, што агульнымі намаганнямі мы працягваем будаваць светлую будучыню і камфортнае жыццё народнай беларускай зямлі. Вераніка Варашыліна, Міхаіл Рабкоў, Тэлерадыёкампанія Гомель.